Культурная раніца з Таццянай Сапегай. Хвала Христу! Запрашаем пазнаёміцца з новым паэтычным зборнікам, які мае назву «Неўпрыкмет». У студыі Радыё Марыя аўтар вершаў, паэт Алесь Камуцкі. Вітаем вас, спадар Алесь. Добрый день. Спадар Алесь, вы падлічваеце свае зборнікі? Калі так, то які нумар мае гэты зборнік? Каторы ён з вашых усіх зборнікаў паэзіі? Ну, вот так вот адразу вот и загнать пытаннем у кут. 5-й, ці 6-й. А я, правда, это, ну, давайте я дома полечу. Добра. Но 5-й альбо 6-й мы уже ведаем приблизно. У меня не то, что я там уже такі, что я лічбы не ведаю, лічыць не умею. У меня просто все пераблытана. Я выдаваў не толькі свае зборнікі, але нейкія зборнікі там з кім-то яшчэ, і это все. У мяне все это перамешалася. Калі з Рыгорам Барадуліным мы супрацоўнічалі, я ягонае нешта выдаваў. І таму у мяне кніжак навыдавата шмат, але ну, как бы приблизно помню, что там асабіста маё. Ну, я просто, ну, як это сказать, птушки свае песні не лічуць і назвы ім не даюць. А я зборнікам хоць назвы даю, хаця не лічу. Ну і добра. Я сябе уявіла літаратурным крытыкам і так уявіла сабе, што можа літаратурны крытык, як патлумачыць, чаму зборнік называецца «Неўпрыкмет». Вот я буду казаць версіі, а вы на кожную прашу даць каментар свой, і ў канцы попросім вас сказаць сваю аўтарскую версію, але спачатку слова літаратурнаму крытыку. Добра. Зборнік называецца «Неўпрыкмет», таму што неўпрыкмет да аўтара прыйшлі вершы, і так незаўважна сабраўся новы зборнік. Ну, наступны раз буду мець на ўвазе, што можна на такіх высновах збудаваць назву. А як было? Ці сапраўды лёгка ствараўся зборнічак? А ён не ствараўся. Проста справа ў тым было, што у мяне іншыя справы дамінавалі, і я там тое, сёе, што-то трэба, і я не думаў нічого выдаваць. А пасля проста прайшоўся так, это, ну, у мяне это не пастаўлена так на нармальную такая праца, што праверыць ёсць што ў краме, занесці ў краму, нешта такое. Яно ўсё бывае спантанна. У мяне ёсць нешта даў краму, а пасля аказваецца, што ўсё ў крамах параспрададзена, а ў мяне няма чаго ім занесці. І я падумаў, што, а можа быць, можа і выдаць яшчэ адзін, і это сабралася дзе-то там гадоў за 5, просто тое, што было. І літаральна там было ад моманту, што а чаму б не выдаць, і да моманту трэба ехаць забраць наклад, прайшло дзе-то месяц. Ну, я так лічу, што это даволі аператыўна ўсё атрымалася, таму што і хлопцы нармальна адрэагавалі друкары, вельмі шустра ўсё зроблена. Там, калі ўзнікла нейкая сітуацыя такая спрэчная, вельмі лёгка рашылася, і ўсё, ну, было прыемна проста працаваць. І зроблена было это. А так, як проста як зборнік, я буду рыхтаваць зборнік, такога не было. Проста было сабранае тое, што панапісана за гэтыя гады, а ад моманту апошняга выдання. І тое сёе з гэтага друкавалася ў перыёдыцы. Некаторыя не друкавалася. Казкі, прыкладам, нідзе не друкаваліся. Гэта частка казак тых, што напісалася, просто другую частку, яна для другіх мэтаў, і таму в гэты зборнік не выйшла. Ну, пра казкі мы яшчэ абавязкова паразмаўляем. Ну да, пра казкі трэба размаўляць. Так бывае ў жыцці, казак не хапае. Ну што, другая версія? Ну? Аўтар назваў зборнік «Неўпрыкмет», бо жыццё мінае няўлоўна, неўпрыкмет, пра што і піша паэт. Ну вот, хто філасофію канчаў в універсітэце? Я ці вы? Я не. Не, так тут больш нацягне на тое, што вы канчалі філасофію ва універсітэце. То што такія тут развагі? Ну, хіба гэта не з'яўляецца асноўнай тэмай вершаў? Для мяне это развага, это, ну, большай глыбіні, чым я дасягаю.
Тады трэцяя версія. І трэця будзе. Для аўтара зборніка ўсё галоўнае прыходзіць нечакана, не ў прыкмет. Пра што ён і піша ў вершах? Ну, справа ў тым, што яно і сапраўды так прыходзіць, але назва з нуткі не з гэтага ўзялася. Давайте аўтарскую версію. Назва ўзялася, просто я сядзеў, мяняў словы ў галаве, там адныя, другія, і тут адкуль-то яно ўзялася, это слово, я падумаў, што нармальнае слово, і все. А я знайшла верш, дзе Вот, значит, ужыта гэта слово. Значыцца, літаратурныя крытыкі добра капаюць, і вот мусіць, што дзе-то так яно і было. Ну, але это было, ну, не наўмысна, не прымусова я сабе это паставіў, это слово, а неяк так. Дарэчы, ну, не толькі я ніяк не мог запомніць эту назву, і пастаянна лез у планшетку чытаць, як жа яно называецца, калі замаўляў наклад, калі там нешта дамаўляўся, і пастаянна, вот эта кніжка, лезу, читаю. А Ада Евгеньевна, маці Каші Камоцкай, якая, значыцца, эту кніжку, так яна і да цяперашняга не вывучыла эту назву. Ну, а хаця бабулька вельмі разумная. Ну, ты кажаш, што как такой назваў, што это неяк не запамінаецца. Нават вымавіць цяжка. Ну, вымавіць не, нармальна, ну, але уявіць сабе ўвогуле, это як уявіць не ў прыкмет як предмет, это не то, што цяжка, это ўвогуле не. А то, што назва напісана з маленькай літары, гэта ўжо дызайнерскае рашэнне альбо рашэнне паэта? Это прынцыповае рашэнне, што вот не заслужила эта кніжка з вялікай літары называцца. І да таго, там няма зместа в этой кніжцы, калі вы заўважылі. Заўважыла адразу. І да таго яшчэ там няма нумарацыі старонак, якую я супраць вогуле ў паэтычных зборніках такога памеру. Вот. Калі будуць там гэтыя выданні праз 100 гадоў, скажем, то хай нумеруюць, а пакуль я не буду. А я знайшла адказ, а дакладней, такая гіпотэза ў мяне была, чаму няма зместа ў кнігі? А таму, што большасць вершаў не маюць назвы. Ну, так по першым радку можна было б, як это людзі робяць. Але назвы, я ўжо сказаў, чаму назвы няма. Это вы ўжо, я ускосна ўжо на это намякаў. І назвы, ну, не абавязкова, каб былі назвы. Калі выдаваў наш супольны збарадольны зборнік романсаў, «Каб аднойчы» называецца, да? То чалавек, калі хацеў пацытаваць адтуль вершык, стаяў перад людзьмі і заблытаўся. І ён запомніў, што на 12-й старонцы, і шукае 12-ю старонку, не можа знайсці. А там нумарацыя сторонок ад канца вот, і на пачатак. І пачынаецца там типа 20, 19, все. І чалавек збянтэжаны такі, так я думаю, ну чым так, я лепш вогуле без нумарацыі. Там таксама это, ну, як сказаць, свая логіка ў мяне ёсць ва ўсім. І ў адсутнасці, і ў прысутнасці нейкіх рэчаў. Вось. І тут таксама яно ўсё не проста так. А вось чаму няма датаў пасля вершаў? А таму, што я не пішу так, што вот, ну, ёсць праца, так скажем, калі мне нешта замаўляецца, і мне прызначаецца тэрмін, і я, значыцца, да гэтага тэрміну раблю, і все это, ну, але пераважна вот это сюды не ўваходзіць, это другое, так? Але там можна сказаць, калі напісана ўсё. А так я ввогуле, я рэдка пішу, што сядаю і пішу верш. Вот у мяне вот такое вот ёсць, ну, даўно уже я і читаю, і пішу з планшетика. Вось, і я пішу, мне удалы радок прыйшоў, я закіну его туды. Пасля гэты радок жыве, можа 10 гадоў жыць, а пасля неяк ён всплыў, і я яму дапісаў нешта. І яно атрымліваецца, быццам я адмыслова не саджуся пісаць вершы, а я нешта там вот капаюся в этом, і так раз, і не ў прыкмет уже нешта добавіў, там куды-то пасля нешта яшчэ добавіў. І тады атрымліваецца, што вершаў я не пісаў, а вот десяток уже всплыл,
І то есть яны ў часе так вот расцягваюцца і канкрэтна сказаць, калі, якую мне нумарацыю туды, то якую мне дату ставіць, калі яно пачалося, ці калі яно скончылася, мусіць лагічна, калі скончылася, але это таксама будзе крыўдна першым радкам, якія ўжо даўна тут былі, і все это. Таму я не тое, што я прэтэндую на вечнасць, хаця... Але это самое, ну вот, неяк так, мое любимое это словосполучэнне. А чаму партрэт змешчаны на апошняй старонцы? Ну вот, каб пытанне задавалі. Па-першае, ён так змясціўся гэты партрэт, што калі глянуць, то там есть яшчэ старонка, на якой можна пісаць аўтографы, прысвячэнні, ўсё это такое. Вось. Я маю ўжо. Ну во. Такое. Ну і тут же ж правда, тут можна напісаць, яшчэ калі мала, так яшчэ перегарнуць старонку, яшчэ дапісаць можна тут. Во. Можна яшчэ і сёння тут это напісана 19 чэрвеня, а я цяпер магу яшчэ на другой старонцы дапісаць яшчэ што-нибудь, можа я ўжо перадумаў і сказаць, это не верьце мінулай старонцы, а цяпер это ўсё вот так во. Вот, так што тут такая штука, а на пачатку старонка ёсць спецыяльная такая старонка, вот, на якой размешчана во. Калі хто хоча ведаць, што там памер ботаў, там і все это астатнія дадзеныя пра мяне, то тут вот на этой QR-коды ходзіш, і, дарэчы, папярэджанне, што там партрэт ёсць такі, все тут ёсць, і тут яшчэ застаецца вольнае месца, на якое будуць клеіцца эта кніжка, пакуль яна дойдзе да людзей, яна же яшчэ, ну, не за 2 дні, у мяне будуць нейкія падзеі, і сюды будуць клеіцца QR-коды з тых падзеяў, яшчэ дадавацца. То будзе яшчэ жыццяпіс такі? Даска аб'яваў такая будзе. Вось. І апошні экземпляр, апошні асобнік будзе наклеена ўсё, што можна, і все такое, ну вот так. А чаму менавіта гэты партрэт? А таму што найбольш ён адлюстроўвае маю сутнасць. Это партрэт, калі ў мяне яшчэ былі вусы, і это 10 гадоў таму, мастаку было 3 гады. Вось. І я лічу, што ён схапіў сутнасць. Так, падобны. Ну. А зараз чалавек малюе ўжо не так, зараз чалавек малюе ўжо, ну, я з яго малюнкамі сутыкаўся год таму, мы бачымся вельмі рэдка, вот я спадзяюся, што праз месяц мы будзем бачыцца, а да гэтага мы бачыліся у ліпені мінулага года, і ён маляваў пры мне, і я хочу сказаць, што даволі упэўнена ўжо, прынамсі сабаку намаляваў, так што это, ну, можна зблытаць з фотаздымкам. Ну, можна і не зблытаць. Спадар Алесь, а ці ёсць верш у зборніку, які мае нейкую такую гісторыю напісання? Да яны ўсе гісторыю маюць, але это такога, каб такую гісторыю, што ўжо хацелася б расказваць, я не ведаю. Я, шчыра кажучы, у мяне так это, ну, вельмі добрая такая ёсць уласцівасць арганізма. У мяне вельмі такая кепская памяць, на ўсё жыццё у мяне такая. Чаму я не любіў літаратуру ў школе? Таму што там трэба было вучыць вершы, а для мяне вывучыць верш это была трагедыя. Мне было нармальна матэматычныя нейкія штукі, фізічныя, дзе это можна што-то вывесці з чаго-то там адно з другога, нешта такое, логіка нейкая. А тут вот так вот, як это кажуць, это тупо выучыць, для мяне это было праблематычна страшна. І ввогуле, калі я чытаў кніжкі такія, ну, скажем, какую-нибудь «Войну и мир», да, то я мог, скажем, праз пэўны тэрмін помніць, чым пахла ў садзе, у якім я сядзеў, чытаючы эту кніжку, а пра што там было, я напроць забываўся. То есть у меня спецыфічная такая памяць, і яна вельмі на карысць таму мне, я лічу, таму што ў мяне з-за гэтага галава не забіваецца шаблонамі, і для мяне это, як сказаць, яшчэ не склероз, але вельмі такая добрая справа, што для мяне вельмі многія рэчы па 10 раз бываюць новымі. Это вельмі класна. Добра, ці ёсць які-небудзь верш, ну, такі важны, асаблівы? Яны ўсе важныя.
Тут ёсць і вершы, і тут ёсць пераклады, не пераклады, як бы сказаць, пераспевы песенек, якія мне падабаюцца. Вот, напрыклад, песня, вот, ну, просто, может быть, назва, могла быть песня про одно, а в конце концов совсем про другое, бо мне это так бачится, я больше с мелодики сыходжу. И, ну, вот так вот. И я вот зараз просто сяжу, гортаю, и вот то, что мы написали разом, тут есть. Давайте, прочитайте. Было сказано мне, напиши что-нибудь, да. Про Святого Миколая. Да. Ну и вот я написал 1,5 верша. Читайте. Это, до речи, можно было бы нават и дату поставить, потому что это редко было написано як бы одним ходом просто. Постав за двери чобот и чакай. Схавай надею ў чарговы сон. Пакуль ты спишь, тут тихо пройдзе ён. Дзядуля ўсіх унукаў Миколай. Вот. І падумай пра святога Миколая. Не толькі напярэдадні зімы, калі пра падарункі марым мы, якія звыкла ад яго чакаем. Чакаем, як бацькі, як дзяды. У нас, як і ў іх, ідуць гады, як і яны, мы Миколая просім, каб падарункі кожны год прыносіў. Падумай пра святога Миколая, пра тое, як ён рупіцца векамі, і ў адказ нічога не чакае, па-іншаму ніколі не бывае. Так важна, каб і дзеці і ўнукі спасціглі гэту важную навуку, засвоілі аднойчы назаўсёды. Дары і не чакай узнагароды. Ну, такі вот выхавательны такі верш. І тут яшчэ перад калядным у мяне вершык ёсць, але тут уже просто ён без... Да калядаў яшчэ далёка, але чытайце. Так уже ж мы ўзяліся за перадкалядныя. Так мы падганяем прыход калядаў. Што трэба для дзіва? Дзядуля ў кажух, шматочак ад сёння, з мінулага дух, ад заўтрага жменьку па гусці ўкладай, а скепак прасторы дадасць небакрай. І дзіва ўрэшце адбудзецца тут, бо адрас і шлях добра ведае цуд. Дарацца не трэба яму і дарма, ён ёсць нават там, дзе нічога няма. Аднойчы сыходзячы ў нетры начы, няісную знічкаю зорку ўключы. Ты чуеш, як свет яе позірк апёк? Люстэрка зваротны паказвае бок. Вот, і я лічу, што такія святы, як каляды, вот там менавіта вот это пра зваротны бок люстэрка можна гаварыць, таму што мы ў жыцці бачым толькі люстэрка і свой адбітак у гэтым люстэрку. А тое, што зваротны бок люстэрка прыхоўвае ад нас, а ён ёсць, і ён можа быць там всё самае важнае, мы можам і нават і пра гэта і не думаць. Хаця трэба калі-ніколі спыняцца і не толькі на каляды цуда чакаць, а, можа быць, зазірнуўшы за люстэрка заўтра раніцай, знайсці там нешта для сябе. Ну, паэты дапамагаюць гэта зрабіць, правда? Ну, яны дапамагаюць толькі таму, хто чакае этой дапамогі, ці хаця бы ведае, што эта дапамога бывае. Таму што людзі жывуць, і яны проста вельмі многа людзей, яны жывуць і не ведаюць, што ім трэба. Як это кажуць, што як можа думаць пра вечнае жыццё той, хто не ведае, што рабіць у пятніцу вечарам. Разумееце, а большасць людзей не ведаюць, што рабіць у пятніцу вечарам. Так што тут вот справа паэтаў расказаць ім і пра пятніцу вечарам, і далей, і пра суботу, і нават, як я не баюся гэтага слова, пра панядзелак. А вось я заўважыла, што ў вершах вельмі часта упамінаецца вечар. І уважліва чытаць падумаю, што гэта ваша любимый час суток. А я не то, что любимый час, просто что вершики пишутся, ну, то есть, что, у меня поделяется четко. Вот работа, а это вот гульня. И вот гульня пишется, амаль усё это пишется вечером. И оно пишется перед адыходам у сон, пераважна. І з раніцы чытаецца, я ўжо казаў, што ў мяне бывае, навіны бываюць там, дзе яны ўжо 7 раз праходзілі. Вот. І так у мяне бывае на раніцу, калі-ніколі я здзіўляюся, думаю, ух ты, вот. Ну, цікава бывае. Вот. І вечарам у мяне пераважна вот такі вот настрой для того, каб што-то пісаць. Ну, в прынцыпе, я можу сказаць, мусіць, ніводнага няма ў этой кніжцы, што было з раніцы напісана.
Хаця ўстаю я рана, і чаму б не, але ўсё-такі не. А яшчэ я заўважыла, што такі часты вобраз неба і хмары. Вось вы любіце назіраць, што там з небам адбываецца? Я ўсё мару, каб хмары разганяліся вот так вот. Ну, не надта я іх люблю, тыя хмары, але я вымушаны іх цярпець па жыцці, нікуды ад іх не дзенешся. І ўсё роўна, калі хочаш бачыць неба, ўсё роўна, часта падымаючы галаву ўверх, вымушаны бачыць хмары. Ці ёсць з раздзела вершы, яшчэ не бярэм пераспевы, а вершы, якія сталі песнямі альбо могуць стаць? А тут, мусіць, такога... ёсць некалькі. Ёсць некалькі, дакладней адзін. Пра горад там нешта было, і я напісаў эту песеньку, я нават яе спяваў, і она не пашла, карацей. Ну, так редко бывае, што вот горад твой так далёка, горад твой шлях нялёгкі, я іду як умею, як магу разумею, патроху дарогу. І яно неяк пісалася, а пасля неяк заспявалася, паспявалася крыху і залягло, таму што, ну, как-то так бывае. Такіх, ну, немало у меня такіх рэчаў, якія ляжаць у скрыначцы і немаведама чаго чакаюць. Хаця бывае, калі-небудзь это ўсплывае. Вот недавно Алеся Сівохіна, для якой я много пісаў такіх і пераспеваў, і такога трохі арыгінальнага чого-то рабіў, іна заходзілася, і мы капанулі архів, і я са здзіўленнем адзначыў, што там ёсць, што мной напісанае, але не кранутае, і што можна аддаць, і абсолютно не соромно это прапанаваць. Вот так что это ёсць, і нема такого, что уже все написал и будем петь. Не, бывае, попяеш я тыдзень, а пасля думаешь, ай, хай их пяе там хто другі. Ну и так вот бывае. Бывае. Вот. Але вельмі рэдка бывае, што верш напісаўся, а пасля я яго песню зраблю. Вельмі рэдка. Бывае, што другія людзі, ёсць у мяне, напрыклад, Барадулін мяне неяк там, ну не тое, што прымусіў, а неяк падштурхнуў напісаць пра маму верш. Ну так вот, я ведаю толькі 3 варыянты песні, якія напісалі другія людзі. Ну, так бывае, другие. Ну, Саша Веслаўскі, вогуле, это уже такая особа, он целый альбом зрабіў на мои былыя вершыкі. І, ну, так мы с ім неяк, ну, там не то, что, ну, даволі не беспрэчна это зрабіў, таму што я так это сказаў, не падумаў, што вот табе вершы, рабі, што хочаш. Ну, і зрабіў, што хоча, але не по-моему. Ну, тут же я уже дозволю, уже раби, что хочешь с этими вершами. И я, ну, никаких претензий там не маю, но он зрабіў так. То, что я это бачу по-другому, так это только я и ведаю. И людям же это навошта им тлумачыць, что я тут не згодны. Як ёсць, так ёсць. А вы узгадали верш про город. Вы, в принципе, городский человек, вам комфортно жить в городе? Ну, я вырос на асфальте, и да, я жил, ну, до 17 годов я жил в маленьким, ну, не таким, адносна маленьким городку Борисов, вось. А с 17 годов я живу в Минск, молодечно, служил так само в городе, в центре, там это город Воронеж. Во, был такой у меня период 2 года по Воронеже ходил. Ну, так вот. А с городов, где вы были, у якім городе вам наибольш комфортно? Наибольш комфортно? А я не ведаю, мне найбольш комфортно мне ввогуле. Вот мне где дом, там мне комфортно. И как мой дом был у другим городе, мне там бы было комфортно. Потому что у меня из-за розных там специфик моих я вельмі много проводжу часу дома. И тому мне вот так вот это у меня родима это одно, а где я живу, это вельмі маленькое. Родима это краина.
а жыву я вот. Перайдзем да наступнага раздзела, чаму ён называецца не пераклады, а пераспевы. Таму што это ну, не па-чэснаму было б называць пераклады, таму што гэтыя пераклады яны не пераклады. Я бяру песню, якая мне падабаецца, і пакідаю сутнасць, як мне здаецца, але абсалютна другімі словамі. І бывае, што асабліва это датычна было з перакладаў, ну, калі там, скажам, было такое, што трэба было італьянскія песні такі пераспевы рабіць, там яны блізка да тэкста рабіліся. Японскія прасілі, я блізка да тэкста рабіў, я прасіў, таму што ясна, што японскую мову я ведаю горш, чым родную, значна, у 1500 разоў, можа, а можа яшчэ больш. Вот, ну, у сэнсе, што ніяк не ведаю. Але каб это ўсё перакладалася, я мала таго, што прывучыў сябе есці рыс, але я яшчэ прасіў, каб у мяне было па 2-3 падрадкоўнікі на кожны тэкст, таму што падрадкоўнікі адрозніваюцца. І я тады стараўся больш-менш блізка да тэкста. І это там таксама з такім нацягам, можна сказаць, ну, пераклады, можа і пераклады, ну, але адвольныя такія. Вот, калі было з італьянскай мовай, то у мяне быў тады сябра Сярожа, які ведаў італьянскую мову, ну, як мы сваю ведаем. І ён мала таго, што мне рабіў падрадкоўнікі, ён яшчэ пісаў, калі там нейкія там акалічнасці, там кшталту нейкай тэрытарыяльных нейкіх там рэчаў, ці нейкіх такіх знакавых для італьянцаў рэчаў, і нейкае слово такое, яшчэ тлумачэнне гэтых словаў пісаліся. І там таксама было падобна на пераклады. Вот. А пасля, калі я ўзяўся пасля гэтага, асабліва это было, ну, што многае наперакладаў, это шведскія і ірландскія песні. І там я просто браў, глядзеў па сэнсе, што там у нас ёсць, і мог напісаць увогуле, былі такія песні, што калі браць тэкст, ну, сказаць, сэнс той песні, за якую я ўзяўся, і тое, што ў мяне атрымалася, былі такія выпадкі, што это ўвогуле адказ на тое, што я пачуў пытаннем у этой песні, якую я упадабаў. Вот, было так. Пасля было такое, што калі ўжо з гэтымі ірландскімі, мне некаму было тлумачыць знакавасць этих мясцінаў, а ірландцы, яны вельмі любяць сваю радзіму, і яны вельмі многа ўжываюць геаграфічных назоваў, і многа такое, ну, з іхняй культуры, якое нам не пра што, а для іх это найвялікшыя каштоўнасці. І таму я тут не смялеў гэтыя назовы ўжываць, і у мяне ўсё сюды. І па сутнасці, ну так, ці, скажем, там каханне, у іх больш суровае каханне, чым наша. Нашы вон збіраюцца, ідуць купальня, вяночкі, кветачкі збіраюць, там букетікі доруць, а там каханне такое, ці ён з турмы гэта персёнак перадаў, ці яна яму на магілку кветкі прынесла, там такія каханні больш суровыя. І я пра такое не ўмею пісаць, таму што яшчэ, ну, таму што таму. Вот. Таму я это адаптаваў неяк на свой капыл, і я лічу, што, ну, где-то я паўсюдна шукаю нейкую, вот у кожнай песні, вот тое, што мы гаварылі, зваротны бок люстэрка, і вот я у песні стараюся не адбівацца, а залезці тут з тылу і знайсці з гэтага зваротнага боку, знайсці нешта тое, што там глыбока сядзіць, і паспрабаваць это раскрыць сваімі словамі. Ну, то есть я ад сусвета не краду іхні сэнс, а я вяртаю, але па-свойму. Ты хоць сам зразумеў, што я сказаў? Все зразумела. Ну, я, ну, да. Падышлі да раздзела казкі. Вот і хутка мы рухаемся. Ну, вы адразу хацелі нам пра казкі расказваць. Я вас спыняла. Не трэба пакуль пра казкі, ну вось нарэшце. Ну, все, так цяпер, можа, ўжо і позна. Не, самы раз. Я не хацеў пісаць казкі. І калі мне Саша Веслаўскі сказаў, што казкі трэба напісаць, я сказаў, пішыце. І ён сказаў, так ты. А я сказаў, я не буду.
Ну, і пасля кажу, дзе я, дзе казкі, вы што, людзі? А пасля ён сказаў, ты падумай. Я падумаў тыдзень і сказаў, конечно, што я не буду. Ён сказаў, ага, так яшчэ думай. Ну, я яшчэ падумаў і думаю, ну, што то яно такое, да, я паспрабую нешта пісаць. Пісаць стаў і казку напісаў. І тады, значит, не напісаў, а умова была такая, што я тюнінгую, адаптую народныя казкі пад это самае, каб іх можна было на музыку класці, каб іх можна было вот так вот, ну, з імі далей нешта рабіць. Ну, карацей, важна, каб я іх рыфмаваў неяк так, вот, такія формы, балады, там вот какое-то такое. І я захапіўся. Яны прасілі 9 казак ад мяне. Ну, я ім напісаў тыя 9 казак, а в суме іх аказалось 16 чаму-то. І тыя, которые не ўлезлі туды ў іхныя 9, я ім аддаў тыя 9 хады. Вот, а сабе вот тут трохі размясціў, таму што яны, скажем, не ўзялі тыя людзі з Сашкам разам тыя казкі, дзе там не зусім усё добрыя канцы, і там трохі ёсць у нас жарсткаватыя нейкія казкі. А мне спадабалася, і калі спачатку это ўсё пачыналася, што рыфмаваць, там памеры, то ўжо ў некаторых казках я і памеры трохі разболтваў, а адну казку я ввогуле пісаў, і я вырашыў, што рыфма будзе забівацца рыфма на падлёце проста. Ніводнай рыфмы не будзе ў этой казцы. І атрымалася, чытаецца вершам, а рыфмаў адмыслова няма, потому што яны я давіў проста на падыходзе. І забаўляюся, ну, трошки з формай, трошки і гэта, ну, это вельмі цікава. І казка яшчэ вельмі цікава. Я, ну, там таксама ёсць элементы спонтаннасці, таму што калі я читаю, мне ж тут таксама не абавязкова. Это, ну, казкі это таксама у мяне, як бы сказаць, не просты тюнінг, а такі пераспеўны, такі трохі тюнінг. І я лічу, што маю права як адзін з народа народную казку трохі мяняць. Вот я гэтым і заняўся. І, ну, не грунтоўна, але нейкія там шчыгулы я падтасоўваю, подмениваю. Вот. Не то, что я их подгоняю под сучасность, не. Это то, что сучасность, у казки нема сучасности, у казки есть вечность по-любому. Вот. И коли у казки перестане быть вечность, то мы сгубим не только казки, але и себе сгубим. Потому что казка это на самом деле не так просто. Казка это, ну, не тое, што казаць дзецям трэба, каб яны заснулі хутчэй. Дарэчы, это не абавязкова, што яны заснаюць. Помніце стары анекдот, як мама пела калыханкі дзіцёнку, і на 5-й калыханцы ён не засынае, а паварочваецца і кажа: «Мама, вы так добра спяваеце, але дайце паспаць». Вот. Ну, так это, ну, трохі пра другое, але казка это вельмі, так скажем, сейф такі, у якім захоўваецца вельмі много. І тым больш, што калі яшчэ захоўваюцца словы правільныя, вот такія, все это, ці пасля, ну, карацей, вельмі много. І слова, менавіта калі казка, вольныя пераказы всякія такія, это да, але, ну, тое, што ляжыць в аснове казак, ляжыць в аснове культуры ввогуле. Пачытаем казку для нашых слухачоў. Можам пачытаць, але якую? Прапаную беларускую народную казку «Жораў і чапля». «Жораў і чапля», ага, таму што яна караценькая. Не, таму што яна вядомая. А, вот так. Яе добра ведаюць і адразу пазнаюць. Ну, ясна. «Жораў і чапля». Беларуская народная казка. Пры канцы балота жораў жыў самотны. Чапля хатку мела на другім канцы. Вось аднойчы жораў абувае боты, каб да тае чаплі сватацца ісці. 8 вёрст балотам, 10 крокаў борам, леварот спыніўся і ў двор крычыць: «Гэта я, сусед ваш, нежанаты жораў, ці ж не хочаш, чапля, маей жонкай быць? Ты, цыбаты ёлуп, надта ж непрыгожы, хай бы заставаўся там, адкуль прыйшоў. Што ж ты, баба, кажаш, хіба ж гэтак можна?» І паклэпаў жораў з крыўдаю дамоў. Ды сваю памылку зразумеўшы потым, вырушыла чапля жорава шукаць. 10 крокаў борам, 8 вёрст балотам. Мусіць, ужо хопіць жыць без мужика. Даражэнькі жораў, маю прапанову. Трэба табе, жонка, дык мяне бяры.
І адказ пачула на такія словы: «Што ж это ты робіш на маім двары? Мне такой страшыдлы задарма не трэба, ад цябе з балота жабы ўцяклі». Чапля не ўтрымала слёз ад слоў ганебных, бегла і не чула пад сабой зямлі. Ды прыпомніў Жораў, што хацеў жаніцца, і што на балоце выбару няма, і пайшоў да Чаплі з мэтай павініцца, ды на прапанову згоду атрымаць. 8 вёрст балотам, 10 крокаў борам, ля варот спыніўся і ў двор крычыць: «Гэта я, сусед ваш, нежанаты Жораў, ці не хочаш, Чапля, маей жонкай быць? Ты, цыбаты ёлуп, надта ж непрыгожы, хай бы заставаўся там, адкуль прыйшоў. Што ж ты, баба, кажаш, хіба ж гэтак можна?» І паклэпаў Жораў з крыўдаю дамоў. Зноў сваю памылку Чапля зразумела, пратаптаным шляхам пабрыла ізноў. Так вось і хадзілі, так вось і старэлі, так вось бесталкова іхны час прайшоў. Як у жыцці. Дакладна. Ну што, неўпрыкмет, наша размова завяршаецца, час ляціць. Час ляціць, не спыніць. Дзякуй вялікі, спадарались за тое, што прыйшлі і расказалі пра сваю цудоўную кніжку. І вам вялікі дзякуй. Тады да сустрэчы. Да сустрэчы. З Богам. Культурная раніца з Таццянай Сапегай.